27 чэрвеня чацвер у эфіры Белсад-Зум, а з вами Віталій Бабін. Вітаю гаспадарства, пра галоўныя навіны дня, паразмаўляем з экспертамі і сёння ў нас. Не вытрымаў допытаў КДБ і скончыў жыццё самагубства. Што сталася з былым амбасадарам Беларусі ў Нямецчыне Дзянісам Сідарэнкам? Лукашенко прызначыў новага кіраўніка сваёй адміністрацыі, новага міністра замежных справаў ды іншых высокіх урадоўцаў. Чаго чакаць ад іх Беларусі? І сенсацыйная перамога Грузіі над зборнай Партугаліі падчас чэмпіянату Еўропы па футболе. Былы амбасадар Беларусі ў Нямецчыне Дзяніс Сідарэнка ўчыніў самагубства. Ён скокнуў са шматпавярховіку ў Менску. Паводле крыніцы выдання «Наша Ніва», па вяртанні з Нямецчыны Дзяніса Сідарэнку неаднаразова выклікалі на допыты ў камітэт дзяржаўнай бяспекі. Таксама паведамляюць аб правяранні праз паліграф. Імаверна, менавіта пільная ўвага сілавікоў і сталася прычынаю трагедыі. Дыпламата не стала ў нядзелю 23 чэрвеня, аднак Міністэрства замежных справаў сцісла паведаміла пра гэта толькі 26-га. Дзяніс Сідарэнка быў амбасадарам Беларусі ў Нямецчыне з 2016 года. Сёлета ў сакавіку Лукашенка вызваліў яго з пасады, а новай працы ў сваім ведамстве дыпламату не прапанавалі. З намі на сувязі Павел Латушка, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі і лідар народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Спадар Павел, вітаю. Ведаю, што вы добра ведалі нябожчыка. Што можаце распавесці ўласна пра Дзяніса Сідарэнку? Дзяніс Сідарэнка – гэта чалавек школы хутчэй макееўскай дыпламатыі, той, хто хутчэй падтрымліваў курс на большую лібералізацыю, паглыблення адносін з Еўрапейскім Саюзам. Я памятаю, што ён раней адказваў Міністэрства замежных спраў за накірунак АБСЕ, Савет Еўропы, таксама з'яўляўся кіраўніком управлення Еўропы. Прызначэнне яго паслом у Германію, гэта таксама быў такі выклік даволі моцны, прапрацаваў ён там 7 гадоў, але ў 2020 годзе ён не зрабіў свой выбар у бок беларускага народа, ён застаўся служыць рэжыму, таму ён прыняў сваё рашэнне. Ну і гэтыя, думаю, мукі гэтага рашэння яго пераследавалі увесь гэты час, пачынаючы з 2020 года. Я ведаю аб тым, што Міністэрства замежных спраў Германіі пастаянна сустракалася з ім. Мне казалі пра гэта нямецкія дыпламаты. Адбываліся нейкія размовы. Немцы заўсёды спрабуюць шукаць нейкія варыянты да камунікацый дзеля таго, каб паспрыяць змяніць Лукашэнку. Ну, гэта памылковая стратэгія, якую, на жаль, зараз рэалізуюць Захад, можа, не ў тым аб'ёме, маштабе, як раней, але ўсё ж такі такія моманты існуюць. Я думаю, што ён даволі таленавіты дыпламат, адукаваны дыпламат, добра валодаў мовамі, зразумела. Ён эфектыўна даволі працаваў. Мне прыходзілася прысутнічаць разам з ім на розных перамовах і з удзелам Туліка Макея, калі я працаваў паслом у Францыі, у Іспаніі, так што бачу яго канкрэтна ў працы. І сапраўды ён рабіў гэта вельмі змястоўна і добра. Але выбар ён зрабіў, выбар у бок рэжыму. Пасля завяршэння камандыроўкі пасла, неважна, ці гэта пасол, ці дыпламат, з усімі спыняецца кантракт. Ён перарываецца, ён заканчваецца. І кожны дыпламат, які хоча трапіць у Міністэрства замежных спраў, павінен фактычна пастукацца ў дзверы МЗС чарговы раз. Такога няма ў замежнай дыпламатыі, бо праца на дзяржаўнай дыпламатычнай службе, яна не залежыць ад таго, ці мяняеш ты працу, месца працы за мяжой, ці працуеш у цэнтральным апараце. І вось тут, наколькі мне вядома, узніклі праблемы. Кожны дыпламат, які зараз хоча паступіць на працу ў Міністэрства замежных спраў, а гэта фактычна з досведам дыпламат, але ён зноў жа такі паступаў як бы нанова ў МЗС, павінен прайсці паліграф. І вось паліграф, наколькі я ведаю, Дзяніс Сідарэнка не прайшоў. Пазней быў другі паліграф. Што там было, якім былі прычыны, я не ведаю, колькі гэтых паліграфаў таксама прымянялася ў адносінах да яго, цяжка сказаць, але я думаю, што, мяркую, ён патрапіў у складаную сітуацыю, калі ён не змог адказаць на пытанне. Ну, напрыклад, давайце, ці лічыце вы Лукашенка абраным прэзідэнтам краіны? Ці лічыце вы яго кіраўніком краіны? Ну, я думаю, што на гэтае пытанне ён мог адказаць, конечно же, так, але паліграф мог паказаць штосьці іншае. Ну, это так, у прыбліжэнні пытання. Кожны дыпламат, які скончвае працу, у тым ліку пасол, на яго піша адпаведную запіску саветніка бяспекі. Я думаю, што, і вось тое, што сказаў на пачатку, Дзяніс праводзіў размовы
з дыпламатамі нямецкімі, яны маглі мець характар непублічны, закрыты, пра які ён не інфармаваў Міністэрства замежных спраў. А пра гэта мог ведаць саветнік па бяспецы. І вось такая даведка магла таксама быць накіравана ў Мінск. І гэта пазней справакавала тую, я думаю, цяжкую псіхалагічную для яго сітуацыю. Я памятаю, што калі таксама сканчваў працу паслом у Польшы, я 6 месяцаў быў без працы, 6 месяцаў не мог працаўладкавацца ў Міністэрства замежных спраў. Так што такія сітуацыі не рэдкасць для дыпламатаў. Але сёння гэта зусім іншая сітуацыя, гэта фактычна пагроза нават і пакарання. За гэты час сотні дыпламатаў зышло. Дарэчы, шмат дыпламатаў, па-першае, заходзіла па кантрактах, вяртаючыся з замежжа, альбо калі скончыліся кантракты ў цэнтральным апараце, гэта сотні людзей. Так што дыпламатычная школа Беларусі знішчана. Яна і раней, конечно, не была абсалютна пра нацыянальная, пра дзяржаўная, але яна знішчана, кадравы патэнцыял. Сотні зайшлі, а сотні не змаглі зноў патрапіць на працу. Я ведаю таксама маіх былых калег, якія былі мне падпарадкаваны, таму што яны не прайшлі паліграфы КДБ і іх не прынялі на працу ў Міністэрства замежных спраў. Тым часам Лукашенко зноў ператасоўвае калоду сваіх чыноўнікаў. Кадравы дзень у дыктатара прынёс не зусім чаканыя вынікі. Кіраўніком сваёй адміністрацыі ён прызначыў Дмітрыя Крутога, які дасюль быў амбасадарам у Расіі. Цяпер у Маскву адправіцца кіраваць беларускім пасольствам Александр Рагошкін. Максім Рыжанкоў у выніку ператрубацыі стаў міністрам замежных справаў. Ягоную былую пасаду першага намесніка адміністрацыі Лукашэнкі аддалі Наталле Пяткевіч. Нагадаю, што яна ўжо займала гэтую пасаду ў 2010 годзе. Таксама Пяткевіч была ў пачатку 2000-х прэсавую сакратаркаю Лукашэнкі. Спадар Павел, сёння мы кажам пра новае прызначэнне ў апараце Лукашэнкі. І вось Сергей Алейнік страціў пасаду міністра замежных спраў Беларусі. Разам з тым ёсць такая канспіралагічная версія, што напярэдадні Валер Кавалеўскі пакінуў пасаду прадстаўніка ў замежных справах аб'яднанага пераходнага кабінету. Сёння Лукашенко здымае Сергея Алейніка, і акурат напярэдадні стала вядома пра смерць былога амбасадара Беларусі ў Нямецчыне. Ці вы разглядаеце таксама такую версію, што Валер Кавалеўскі альбо прадстаўніцтва ў замежных справах кабінету магло весці нейкія перамовы са спадаром Сідарэнкам, і праз гэта, не прайшоўшы паліграф, Лукашенко вырашыў у тым ліку навесці поўны парадак у Міністэрстве замежных справаў? Я хочу сказать, что мы вялі такія перамовы з беларускімі дыпламатамі ў 20-м, 21-м, нават 22-м годзе. Зараз яны, конечно, не маюць таго маштабу аб'ёму, як было раней, таму што вялікая колькасць дыпламатаў, якія сёння яшчэ працягваюць працаваць у сістэме МЗС, яны не пройдуць паліграф. Я ў канспіралогію не веру, але выключаць таксама гэтага немагчыма. Я не ведаю, таму не буду нічога сцвярджаць. Тое, што пазбаўлены пасады Алейнік, гэта міністр фіаска. Той чалавек, які нічога уцямнага не зрабіў для беларускай дыпламатыі. Ён прадаў беларускую дыпламатыю ў інтарэсах Расійскай Федэрацыі поўнасцю. Ён прэтэнзіі, якія яму ставіліся, гэта інфармацыя трапіла да нас дзесьці 8-9 месяцаў таму назад, што ўжо пашлі чуткі, што ён можа быць зняты з пасады, таму што ім быў незадаволены Лаўроў. Ім не ўдалося ўсталяваць персанальныя, асабістыя, блізкія адносіны, на якія разлічваў Лаўроў, і такія сігналы шлі з Масквы. Лукашенко не рашаўся гэта зрабіць, але прыйшоў час, бо таксама у Алейніка ёсць праблемы са здароўем, з сэрцам. І як мы бачым, апошні час шмат беларускіх, не беларускіх, а рэжымных дыпламатаў маюць праблемы са здароўем. Не выключэннем з'яўляецца і Алейнік. Ён зайшоў бесславна, як чалавек беспрынцыповы, безвалевы, які фактычна пераўтварыў беларускую дыпламатыю канчаткова ў прыдатак расійскай знешняй палітыкі. Але разам з тым бачым, што вы кажаце, што Масква была незадаволена, Сергей Лаўроў таксама не мог пахваліцца з ім добрымі адносінамі. Ці вы дапускаеце версію, што Масква адмыслова прасіла Лукашэнку, каб той зняў Сергея Алейніка з пасады? Я не думаю, што гэта маглі быць прамыя просьбы, гэта маглі быць проста сігналы. І гэта інфармацыя, конечно, трапляе на стол Лукашенко аб тым, што яму не ўдаецца мець даверлівыя кантакты з Лаўровым. Напрыклад, апошні, таксама перадапошні візіт Лаўрова, наколькі я ведаю, там таксама планаваліся нейкія сустрэчы з некалькімі міністрамі былых дзяржаў
сённяшніх дзяржаў СНД. Лаўроў не прыехаў, ён не прыняў удзел у нейкіх закрытых сустрэчах, такіх, дзе набліжаюцца погляды ці можа проста ствараюцца добрыя адносіны паміж людзьмі. Вось ён дэманстраваў тое, што з Алейнікам яго няма жадання, няма часу гэтым займацца. Максім Рыжанкоў вам добра вядомы, ён зараз з'яўляецца мужам вашай былой жонкі. Чаго чакаць ад яго і чаго чакаць ад беларускай дыпламатыі цяпер пасля ягонага прызначэння міністрам? Я думаю, што трэба ў комплексе глядзець тыя прызначэнні, якія здзейсніў Лукашенко сёння. Першае прызначэнне кіраўніком адміністрацыі Лукашэнкі Дзмітра Крутога. Ён прызначыў былога пасла ў Расіі, чалавека, які адказваў за фактычна максімальна шырокую інтэграцыю Беларусі з Расійскай Федэрацыяй. 28 праектаў, праграм, якія былі падпісаны. Той чалавек, які інкарпараваў вайсковы-прамысловы комплекс Беларусі, вайсковы-прамысловы комплекс Расійскай Федэрацыі, які забяспечваў пастаўкі не толькі ваеннай прадукцыі, але і іншай прадукцыі ў інтарэсах Расійскай Федэрацыі падчас агрэсіі, якую вядзе Расія супраць Украіны. Ён той, хто падпісваў публічна пагадненне з акупаванымі Расіі рэгіёнамі, якія належаць па міжнароднаму праву Украіне, той, які ініцыяваў, напрыклад, адкрыццё генеральнага консульства Беларусі ў Ростову-на-Доне. І нібы нічога такога страшнага няма, але гэты консульскі округ гэтага генеральнага консульства будзе распаўсюджвацца таксама на акупаваныя тэрыторыі Украіны. То есть гэта абсалютна чалавек, якога ведаюць у Крамле і якога будуць успрымаць як кіраўніка адміністрацыі. Гэта ўсё ж таки другая пасада ў сістэме Лукашэнкі, не прэм'ер, не кіраўнік парламента, а менавіта кіраўнік адміністрацыі, як свайго, які мае камунікацыю. І тут мы бачым прызначэнне Рыжанкова. І вось прызначэнне Рыжанкова гэта такі слабы месседж захаду, што вось ёсць дыпламат, які мог бы паспрабаваць даць нейкі сігналы, а можа выбудаваць нейкія контакты. Я не кажу стасункі, менавіта контакты. 2 месяца таму назад мы атрымалі інфармацыю аб тым, што пасланнік Елісейскага палаца, прэзідэнта Макрона, наведваў Мінск. Гэта быў сакрэтны візіт. Ён сустракаўся з Лукашэнкам і сустракаўся з Максімам Рыжанковым як першым намеснікам кіраўніка адміністрацыі. Трэба мець на ўвазе, што менавіта Рыжанкоў заўсёды марыў быць міністрам замежных спраў. І яго быў канфлікт з Макеем, ужо які адышоў у іншы свет. Ён вельмі крытыкаваў Макея за знешнюю палітыку, і ён хацеў кантраляваць міністэр замежных спраў. Ён такавым і стаў. Так вось, апошні тыдзень мы таксама атрымалі пацверджанне, што ідуць тэлефонныя перамовы з прадстаўніком Елісейскага дварца, і гэты тэлефонныя перамовы праводзіць Рыжанкоў. Так што ўжо нейкая лінія ёсць камунікацыі. Ці звязваць гэта з тым, што Францыя, напрыклад, не выказала абсалютную падтрымку максімальна шырокаму санкцыйнаму пакету ў адносінах да рэжыму Лукашэнкі, я не ведаю, не буду гэта сцвярджаць, але такі сігнал ўсё ж таки трэба браць пад разваг. Але калі нават сёння прызначыць Чэрчыля міністрам замежных спраў Лукашэнкі, то нават ён не зможа нармалізаваць адносіны з Захадам, таму што для гэтага патрэбна вызваліць усіх палітычных зняволеных, трэба спыніць рэпрэсіі, гвалт у турмах, дэпартацыю беларусаў, спыніць падтрымку агрэсіі Расіі супраць Украіны і спыніць вайну гібридную супраць суседніх краінаў. Трэба мець на ўвазе, што Рыжанкоў антыпольскі дыпламат, ён выказваў заўсёды антыпольскія погляды, і ён вельмі высакамерна глядзіць на Польшчу як на суседку. І трэцяя асоба, Наталія Петкевіч. І тут возьмем цікава, вяртанне той школы, дарэчы, і Рыжанкоў, і Петкевіч, яны належаць менавіта да часоў Латыпова, калі ён яшчэ быў кіраўніком адміністрацыі Лукашенка, міністрам замежных спраў. Дарэчы, муж Петкевіч, гэта Валентин Рыбакоў, пастаянны прадстаўнік Беларусі пры АНы, былы памочнік Лукашэнкі. Так што бачым такое вось кола асобаў, якіх набліжае зноў да сабе Лукашенка. І вось Петкевіч, яна антыбеларускі чалавек, якая выступала заўсёды супраць беларускай мовы, пашырэння выкарыстання беларускай мовы, супраць падтрымкі беларускай культуры. Так што тут нацыянальнага мы нічога шукаць не павінны, яна будзе адказваць за ідэалогію. Але, важнае але, яна забяспечвала на пасадзе першага намесніка і проста намесніка кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі ў папярэднія часы, таксама памочніка асабістага, 24/7 памочніка Лукашэнкі, электаральныя кампаніі Лукашэнкі, якія праходзілі ў большай ступені без эксцэсу. Па-рознаму было, але ўсё ж таки не з такімі праблемамі, якія мае сёння Лукашенко, абсалютнага непрызнання. Таму яна будзе адказваць за кантроль над перапрызначэннем Лукашэнкі. І гэта старыя лекалы.
Лукашенко паўтарае стары абсалютна сцэнарый, старыя лекалы. Ён дае месседж Крамлю: я прызначаю кіраўніком таго, каго вы ведаеце, я з вами за супрацоўніцтва, і кажа гэта публічна. Ён прызначае Рыжынкова і дае сігнал захаду, але гэта не сігнал захаду, гэта ілюзія, гэта фальш, гэта падман. Ён такім чынам дае сігнал Пуціну, зноў жа такі: калі што, я буду спрабаваць нармалізаваць адносіны з захадам. Чаму? Таму што яму не хапае сродкаў, яму зноў патрэбны грошы менавіта ў перадвыбарную кампанію. Ён баіцца эксцэсаў на тэрыторыі Беларусі, праблемаў, звязаных з яго перапрызначэннем, і прызначае Пяткевіч, дасведчаную ў гэтых справах, каб яна ўсё скантралявала. Вось даволі просты расклад. Спадар Павел, дзякуй вялікі за гэтую размову. Дзякуй вам. Тэму новых прызначэнняў працягнем абмяркоўваць з каардынатарам нашай візіі Вадзім Мажэйка на сувязі з намі праз Zoom. Прывітанне, Вадзім. Прывітанне. Чаму перад будучымі прэзідэнцкімі выбарамі, на твой погляд, Лукашенко кіраўніком сваёй адміністрацыі прызначыў не сілавіка, а дыпламата і эканаміста Дмітрыя Крутога? Насамрэч, пытанне, ці прызначыць сілавіка ці не сілавіка, сапраўды было асноўным у такіх кулуарных дыскусіях, і мы бачым, што фактычна з сакавіка зацягвалася гэтае прызначэнне. Конечно, тое, што не сталі ўмацоўваць сілавікоў у перыяд, калі яны і так маюць процьму ўлады, это, ў прынцыпе, досыць лагічна. І, в прынцыпе, паказвае, што гэта тое, што сілавікі ўдзельнічаюць у такіх жудасных рэпрэсіях, гэта яшчэ не дае ім такіх вялікіх паўнамоцтваў, можа, як ім бы хацелася. Таму для Лукашэнкі, як і любого аўтакрата, утрыманне баланса паміж рознымі кланамі, гэта фактычна асноўная задача. Таму не дзіва, што прызначылі не сілавіка. Але для мяне ў ўсіх прызначэннях асноўнае, што заўважыў, гэта, канешне, прынцып прасавання старой калоды, наколькі няма магчымасці знаходзіць новыя кадры. І в этом сэнсе, канешне, найбольш яскрава прызначэнне намесніцы Наталі Пяткевіч, якая ўжо, здаецца, сышла ў небыт беларускай палітыкі, ўжо з'ехала, стаць мужам у США, так добра, і зноў адкапваюць, зноў прыцягваюць да працы. Для мяне гэта, канешне, ўсё сігналы таго, настолькі кароткая скамейка запасных, і галоўнае, наколькі Лукашенко не гатовы дапускаць да сапраўды нейкіх ключавых пасадаў новых персонаў. Найбольш цікавым таксама з'яўляецца адстаўка Сергея Алейніка, і яна адбылася акурат адразу пасля прыезду ў Менск міністра замежных спраў Расіі Сергея Лаўрова. З чым гэта можа быць звязана? Адстаўка Алейніка таксама адбылася на тле скандала вакол смерці былога амбасадара у Германіі Сідарэнка, дзе там кажуць, пачуў пра самазабойства, пра то, што не прайшоў поліграф. Таму тут кантэкстаў можа быць шмат. Але, канешне, мы зараз бачым, што для беларускай знешняй палітыкі вельмі змрочная для Менска, бо фактычна за усе апошнія 4 гады Менск толькі губляе міжнародных партнераў. Ціхановская перахоплівае ініцыятыву, усё больш краінаў адходзяць у гэты вектор знешняй палітыкі Беларусі. І, канешне, апошнімі днямі моцным крокам стала гэтая аплевуха ад Арменіі, які фактычна нават такі даўні партнер Менска, хай сабе і не самы блізкі, не менш, фармальны руснік. Фактычна дыпламатыя перайшла на трек Светланы Ціхановскай. І, канешне, наколькі гэта для Светланы Ціхановскай добра, настолькі ж гэта параза для афіцыйнага Менска, якая фактычна дэманструе, што тая палітыка, якая выбудоўвалася у гэтым складаным каўказскім рэгіёне, дзе сапраўды складана балансаваць усімі адносіны, бачым, наколькі яна правалілася, наколькі прывяла да непрыемных наступстваў для Менска. Канешне, справа ж не ў тым, які асабіста быў міністр, не ў гэтым справа, а таксама ў рашэннях, якія прымае Лукашенко. Але, тым не менш, нейкія другі на гэтым накірунку таксама зразумелыя. Можа, хочацца Лукашенку нешта паправіць, неяк пераарыентавацца на трэція краіны, на дальнюю дугу. Але, як мы бачым, кадраў таксама зусім не хапае, зноў-такі прыходзіцца стасаваць старых, а нават, як бачым, нават тыя кадры, якія пасля 2020 года быццам захавалі лаяльнасць, засталіся ў сістэме, а ўсё роўна, калі зноў-такі бераць чуткам, атрымоўваецца, што потым іх пасля вяртання ў Беларусі праводзіць праз такія поліграфы, што людзі жыццё самазабойствам канчаюць. Калі гэта праўда,
то ну, гэта таксама насамрэч яскравы сігнал для беларускіх дыпламатаў, ці варта захоўваць лаяльнасць рэжыму, ці варта з імі спацольнічаць. Вось мы бачым, гаспадар Сідоренко вырашыў застацца на працы, потым вярнуцца ў Менск, вось як ён скончыў. Вось, напрыклад, гаспадар Астапенко вырашыў не заставацца на працы, не вяртацца ў Менск, і вось зараз узначальвае місію дэмакратычнай Беларусі ў Брусэлі, зараз заняў, адпаведна, вакантнае месца ў аб'яднаным пераходным кабінеце. Здаецца, выбар відавочны. А ці Максім Рыжанкоў будзе, на твой погляд, нейкім чынам наладжваць стасункі з Захадам і з краінамі Каўказскага рэгіёну ў тым ліку? Ну, я баюся, для наладжвання такіх стасункаў няма перадпасылак. Для стасункаў з Захадам тут цалкам зразумела, якія патрэбныя крокі. Пачаць вызваленне палітзняволеных, дэмакратызацыі, калі нават не гатовы на невялікую дэмакратызацыю, окей, там, вызваліць прынамсі сотню чалавек з гуманітарнага спіса, то бок раскладзены ўжо вось розныя такія карзіны, што можна ўзяць з Менск, калі ён захоча нешта прадэманстраваць. Паглядзім, ці будзе на гэта палітычная воля, пакуль такой палітычнай волі няма. Ось, што тычыцца Каўказа, таксама бачна, як стасункі заўжды сапсаваць лягчэй, чым наладзіць. В этом сэнсе, каб нешта змяніць, важна, каб Менск пачаў нешта балансаваць, пачаў прапаноўваць нешта добрае розным краінам. Тут мы бачым, што в той же Армении, канешне, супаў той факт, што і Менск сам працуе з Азербайджанам, і Лукашенко з Аліевам даўнія адносіны, але таксама і пазіцыя Расіі. Тут в этом сэнсе і Менск ідзе ў фарватары Масквы, у шмат іншых пытаннях, тут не Арменія адно і ўсё вычэрпваецца. І, адпаведна, тое самае, так, Арменія зацікаўленая неяк адказваць на дзеянні Масквы, ну, і калі там не наважваецца Пашынян сказаць услых все, што думае пра Пуціна, яго на падтрымку, ну, цалкам палітычна зразумелых прычынаў не наважваецца. В этом сэнсе можна, конечно, прасіць па Лукашенку і тут все Расіі прадэманстраваць. Тое самае там з непростымі стасункамі з Грузіяй, з тым, як мы бачылі, фактычна Лукашенко, там, Путін прыскаў Лукашенку, каб ён там сустракаўся з так званымі кіраўнікамі акупаваных тэрыторый. Бачым, надалі ідзе нейкая спроба развіваць супрацоўніцтва. Вядома, што гэта ўсё не можа падавацца Грузіі, і зноў-такі гэта ідзе ў фарватары маскоўскай палітыкі. Зноў-такі вялікае пытанне, наколькі Лукашенко лічыць, што быў бы здольны нешта самастойна змяняць, альбо ён мяркуе, што можа яму зараз больш выгадна ставацца ў гэтым фарватары, не рыпацца і ў такіх пытаннях не пярэчыць Пуціну. Ну, я тут асабліва для Лукашэнкі, можа, не так і здаецца крытычна в параўнанні з іншым такімі захаваннем улады, дзе яму Пуцін дапамагае. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Калі ласка. Краіны Еўразвязу узгаднілі пакет санкцыяў супраць Беларусі, каб паспрабаваць перакрыць шляхі абыходу абмежавання ў дачыненні Расіі. Аднак, як пішуць медыі, Нямецчына і Францыя вымусілі Еўразвяз аслабіць новы пакет санкцыяў супраць афіцыйнага Менску. Паведамляецца, што не ўдалося дасягнуць пагаднення аб поўнай забароне на экспарт з Еўропы транспартавых сродкаў. Пра іншыя навіны ў нашым аглядзе. У Балівіі правалілася спроба дзяржаўнага перавароту. Яго хацеў ажыццявіць былы галоўнакамандуючы балівійскай арміі генерал Хуан Хасе Сунніга. У выніку яго затрымала паліцыя на распараджэнні генеральнай пракуратуры. Мясцовае тэлебачанне паказала кадры з вайсковую тэхніку і вакол урадавага палацу. У адказ прэзідэнт Балівіі Люіс Арсе аб'явіў пра змену камандуючых балівійскімі ўзброенымі сіламі, і войскі адышлі з плошчы каля палацу. Мяцеж трываў каля 3 гадзінаў. Спроба дзяржаўнага перавароту адбылася на фоне напружанасці і палітычнай барацьбы паміж прэзідэнтам Арсе і ягоным былым саюзнікам, левым экс-прэзідэнтам Эва Маралесам. Паводле следчага камітэту Расіі, як мінімум 3 чалавекі загінулі ў выніку аварыі на чыгунцы ў Комі. Напярэдадні там сышоў з рэек цягнік. Паводле апошніх звестак, падчас аварыі ў цягніку былі 195 пасажыраў і 20 чыгуначнікаў. З іх 46 чалавек звярнуліся па медычную дапамогу. Папярэднюю прычынаю здарэння называюць падмыў чыгункі праз моцныя ападкі. Следчы камітэт завёў справу аб парушэнні правілаў бяспекі руху і эксплуатацыі транспарту. Расійская чыгунка абяцае выплаціць грашовую кампенсацыю. Сваякам загінулых па 2 мільёны рублёў, пацярпелым ад 500 тысячаў до 1 мільёна.
Аўстрыйская Вена сёлета ўзначаліла топ-10 гарадоў для жыцця. Паводле выдання «Экономіст», пры складанні штогадовага рэйтынгу найгоршых і найлепшых гарадоў для жыцця аналітыкі ацанілі 173 гарады паводле 5 крытэраў: стабільнасць, ахова здароўя, культура і навакольнае асяроддзе, адукацыя ды інфраструктура. У пяцёрку найлепшых увайшлі яшчэ 3 еўрапейскія гарады – Капенгаген, Цюрых і Жэнева. Што датычыць найгоршых, то першая тройка наступная: венесуэльскі Каракас, сталіца Украіны Кіеў і порт Морсбі у Папуа-Новай Гвінеі. Сталіца Беларусі ў рэйтынг не трапіла. Зборная Грузіі упершыню ў сваёй гісторыі прабілася ў плэй-оф чэмпіянату Еўропы па футболе, які працягваецца ў Нямецчыне. У вызначальным матчы групавога этапу грузіны сенсацыйна перамаглі Партугалію з лікам 2-0. Эмоцыі грузінскіх заўзятараў пасля гістарычнага выніку на еўра прапаную паглядзець без каментара. На гэтым у нас усе навіны. Дзякую за ўвагу. Глядзіце нас у будні пасля выдання «Аб'ектыву». Зычу спадарству добрага вечара і да сустрэчы ў наступных эфірах.